Ты скончиш академію Верта. У мене ёсць план. План твайго жыцця. Хвіліны, гадзіны дня, дзень тыдня, тыдзень месяца, месяц года, кожны год твайго жыцця. Мы не пакінем месца для нечаканасцяў. Я тут, наверсе. Ты станеш цудоўным дарослым. Дякую, мама. Я просто хотела вернуть ваши малюнки. Не сподобалось? Наоборот, сподобалася. Жив де был маленький принц. И он жил на планете, якая была бадайці большая за хату. Я думал, что не знайду человека, які захоча слухаць маё апавяданне. Калі ласка, намалюй мне баранчыка. Что дзіцё робіць у пустыні? Ён сапраўды жыве на іншай планеце? На астэроідзе B612. Ого. Маленькі прынц вельмі любіў захады. Ого. Ты зрабіла заданне на сёння? Не зусім. Знайшла сябра. Калі будзеш старанна вучыцца і прытрымлівацца плана, можаш праводзіць час з новым сябрам. Наступным летам. Паглядзі, зоркі з'явіліся. Новае прачытанне найлепшай гісторыі. Гэй, пагуляй са мной. Не магу я гуляць з табою. Я не прыручаны. Усіх часоў. Калі б ты прыручыў мяне, Эй, мы б вітаю. сталі патрэбныя адно аднаму. Ты станеш для мяне адзіным у свеце. Самае галоўнае, вачыма не ўбачыш. Рэжысёр Марк Осборн, стваральнік кунг-фу панда. Калі прыйдзе час сыходзіць, я сыду адзін. Ты умеешь кіраваць самалётам? Трымайся! Я цяпер не ўпэўненая, што хачу вырасці. Мне страшна быць дарослым. Страшна забыць. Маленькі прынц. Ты станеш цудоўным дарослым. З 23 па 25 чэрвеня у кінатэатры Масква. Падрабязнасці на kinokong.by.